Пахвалёны Езус Хрыстус. Вітаю шаноўных усіх братоў і сясцёр у Хрысце. Вельмі рад, што отец Роман, такое меў Божае натхненне, і тут, як в Магілёве, адбываецца ружанцовы кангрэс ужо другі год. Таксама спадзяюся, што гэта будзе традыцыяй. Бо ведаем, як сёння важна, і заўсёды это было важна, каб паглыбляць нашу веру. Менавіта на гэта заўсёды звярталі дамініканцы, што наша вера менавіта, мы павінны разумець нашу веру менавіта. І наш разум таксама павінен функцыянаваць. Мы павінны думаць, задумвацца, мы павінны ўжываць. Вот сёння ёсць такія тэндэнцыі, што чалавек перастае ўжываць свой розум, перастае карыстацца, і, на жаль, появляется сёння новая ідэалогія. Адна з такіх ідэалогій — гэта утылітарная, спажывецкая, што менавіта чалавек павінен штосьці толькі працаваць, купляць, выдаваць штосьці. Вось менавіта, што самае небяспечна, мы ведаем, што гэта удар у чалавека, это забірае чалавеку яго чалавечнасць. І ведаеце, калі будзем разважаць пра святога Тамаша, я ўвогуле, бо ўвогуле, калі вступаеш у ордэн или калі асацыіруеш дамініканцаў, то з чым асацыіруеш дамініканцаў? Заўсёды, калі чуеш, а, дамініканец, ну то што? Інквізіцыя, адразу прыходит гэта інквізіцыя. Хтось яшчэ можа часам вспоминае, што гэта індульгенцыя, адпусты, таксама на слуху, таксама дзесьці. І трэцяе, уже часам у кругах это больш духавенства, менавіта святы Тамаш Аквінскі. І калі дзесьці дамініканец штосьці прысутнічае, і нейкія дыспуты, нейкія размовы, то часам звяртаюцца да дамініканца, кажуць: «А што на гэта кажа святы Тамаш Аквінскі?» Сапраўды, постаць незвычайная, постаць аўтарытэтная, легендарная. І ведаеце, калі сапраўды уступаеш у дамініканскую, то разумееш, які таксама несеш нейкі такі груз менавіта нашага брата, які меў велізарны ўплыў і мае велізарны ўплыў. І не здарма, што пад канец 19 стагоддзя папа Леў XIII зазначыў, парэкамендаваў, заахвоціў, каб духавенства і вернікаў, асабліва духавенства, каб увогуле все свае высілкі тэалагічныя абапіралі на святым Тамашу Аквінскім. Он назвал гэта, што Тамаш Аквінскі з'яўляецца нейкім чынам фундаментам, увогуле фундаментам тэалогіі ў каталіцкай царкве. І больш таго, што пазней вядома, што святы Тамаш Аквінскі з'яўляецца доктарам касцёла альбо настаўнікам касцёла. Мы ведаем, што ў нас каля 39 гэта людзі, якіх аўтарытэтна прызнаныя касцёлам да навучання, беспамылкова, то есть дарога да збаўлення, дарога да нашага шляху, наш шлях для збаўлення, кажа, што менавіта іх варта чытаць, іх варта наследаваць, іх варта разважаць. І цікава, што святы Тамаш Аквінскі, он быў названы кожны доктар сваім іменем дадаткова. Менавіта Тамаш Аквінскі называецца доктарам анельскім, настаўнікам анельскім, а менавіта пазней яшчэ его назвалі уже, скажем так, что доктором сумма, значит, доктор универсалис. Это значит, что универсальный доктор, ахоплівае всех докторов, как бы нават сярод усіх докторов вылучаецца универсальный доктор, то есть ахоплівае всю землю, ахоплівае все навучанне тэалагічнае. И это, конечно, доминиканцы, это, наш доминиканцы еще больше это нас заахвочвае, ну, скажем, быць адказнымі таксама за навуку, за навучанне святого Тамаша. Трэба сказаць, што калі мы скажем пра святого Тамаша, будем казаць пра святого Тамаша, то трэба, конечно, каб разважаць его біяграфію, трэба ўзяць увогуле стагоддзя, час, якім ён жыў. Без гэтага, ну, немагчыма таксама зразумець жыццё святого Тамаша Аквінскага. Адзін з філосафаў, Карл Ясперс, філосаф, які сваіх пашуківанняў акрэсліў такі тэрмін, даў такі тэрмін, он назваў яго як асівы час. Менавіта гэта такі час, калі у гэтым часе адбываецца штосьці кульмінацыйнае, незвычайнае, тое, што у дальнейшем часе, у дальнейшее стагоддзі гэты час менавіта мае незвычайны ўплыў. То есть ад яго як бы распаўсюджваецца такі промені ад сонца, скажем, такая эманацыя. Мы можем сказаць пра асівы час, гэта менавіта шестое стагоддзе перад. нараджэннем Хрыста, калі появляецца розная рэлігія, появляется, напрыклад, будызм, які выходзіць з індуізма, таксама зороастрызм появляется, канфуцыянства появляется, Лао-цзы пачынае пазней. Ну, гэта называюць такі час, калі таксама меў уплыў на дальнейшыя часы. І калі мы скажем пра часы, калі жыў святы Тама Аквінскі, то Тамаш Аквінскі, то менавіта гэты час 13 стагоддзя таксама можам, на мою думку, назваць такім асевым часам. Бо як асабліва я лічу, што сярэднявечча гэта было падмуркам для развіцця культуры і цывілізацыі менавіта ва ўсей Европе. І то, што мы сёння людзі наведваюць Европу, то, што сёння людзі захапляюцца Европай, даробкам Европы, гэта той час все заклалася, у той час все пачыналася. І это той час, это быў такі кульмінацыйны час, і таму, калі ўжо пазней асвячэнне назвалі цёмнае сярэднявечча, якія большасць сёння людзі карыстаюцца паняццем цёмнае сярэднявечча, то гэта неправда. Менавіта сярэднявечча было не цёмнае, бо вядома, што асвячэнне гэта ўжо былі ўплывы розных лібералістычных, скажем, поглядаў масонскіх, это было зневечество было забраць, скажем, да гэтага часу сярэднявечча. Мы не можем сказать цёмнае сярэднявечча, але мы будем сказать, это было светлое сярэднявечча. Бо я расскажу, почему это было светлое сярэднявечча, бо што ў гэтай часы адбывалася. Ну, у першую чаргу трэба сказаць, што ў гэты час людзі шукалі Бога. І вельмі шукалі Бога. Людзі, Біблія, Слово Божие было чымсьці важным. Гэта мы бачым, што народ был хрысціянскі, культура была хрысціянская. Мы, калі параўнуем зараз з нашым часам, то мы бачым, што большасці людзей жывуць як равнодушно, як бы не было нічога пасля смерці, або Бога не задумаецца. Можем з нашай часы сёння параўнаць з часамі старажытнага касцёла, калі хрысціяне жылі ў катакомбах, але розніца ў тым, што хрысціяне той час пераследаваліся. Як бы не было такого моцна сёння пераследавання, мы бачым, што все равно мы з'яўляемся некай такой аурай, скажем так, у пэўным сэнсе таксама бываем ізаляцыі, бо ў той час культура хрысціянская ўплывала на все, уплывала на палітыку, уплывала на сацыяльныя адносіны. Гэта ўвесь час, ну, скажем так, і павінна быць, ну, скажем, заданне хрысціяніна, гэта сакрум вынесці з прафанам, то есть святое вынесці у свет, які, магчыма, не ведае Хрыста, але дрэнна ведае Хрыста, каб жыццё становілася больш хрысціянскае. Калі жыццё становіцца больш хрысціянскае, то, адпаведна, жыццё таксама наша становіцца больш людскае, больш прыгожае, бо Господь Бог хоча таксама, каб на зямлі ў наше жыццё было прыгожае. І менавіта ў той час адбываюцца такія пошукі, хаця адбываюцца і пэўныя праблемы. Пэўныя праблемы гэта тое, што у пэўным сэнсе духавенства, але ведаем, што пачынае адыходзіць ад ідэалу евангелічнага з розных прычынаў. Вядома, появляецца пэўны крызіс, менавіта і зноў жа неадукаванасці, і зноў жа, можа быць, здесь з такого леніства, але і появляецца пэўная праблема, бо появляются секты. Секты, якія появляются, не такія шукаюць Хрыста і хочуць жыць менавіта Евангеліяй. Толькі не ведаюць, як гэта жыць, павінен хтось ім вытлумачыць, больш паглыбіць. Менавіта кантэкст такі, што я можна об этом вельмі шмат казаць, але все равно трэба гэта закрануць. Менавіта кантэкст такі, што появляются людзі, якія кажуць, што трэба вярнуцца да убоства, да первоначальной Евангеліі, але не так разумець, як разумелі. Гэта появляются секты альбігейцаў, скажем, на поўначы Італіі, таксама на поўдні, перамяшчаюцца не на поўдні Францыі, гэта называюць себя катарамі, менавіта вальдэнсы, гэта таксама тая самая секта, вось менавіта яна мае розныя адгаленні. І пэўным часе, менавіта, калі гэты пажар ахоплівае тагачасную Еўропу, як бы хрысціяне, якія аддзяляюцца ад касцёла, якія не асацыююць себя з касцёлам, бо ім такі касцёл не падабаецца, то появляецца ў касцёле сур'ёзная праблема, што рабіць? Бо яны хочуць Хрыста, яны шукаюць Хрыста, але ў адпаведны час адыходзіць таксама ад Хрыста, бо не ведаюць, як наследаваць Хрыста, бо трэба гэта паглыбляць, трэба гэта разумець. І праяўляецца менавіта з Божага натхнення, появляюцца святыя, якія, кажуць, в той час у нейкім сэнсе ратуюць духоўную сітуацыю Еўропы. Все вы добра ведаеце, менавіта появляются францішкане, появляются таксама дамініканцы, то есть Франциск Бернардоні і Домінік Гузман. Адзін прапаведуе святы Францішак убоства, то есть евангелічная, не проповедь, а менавіта проповедь сваім жыццём. А святы Дамінік штосьці цалкам іншае. Он прапаведуе менавіта пропаведзь, то есть жывое слово, то есть дыалог, выйсці да чалавека. І тое, што незвычайна у той час паяўляецца, тое, што калі яны, скажем, вандруюць, пачынаюць быць вандравнікамі, то есть появляется іншы увогуле тып, я бы сказал, манаства. У нашай мове гэта крыху не акрэсліваецца. Менавіта у польскай мове гэта называюць законнікі, у нашай мове таксама называюць монахі, але это іншая крыху, скажем так, спосаб жыцця манаскага, калі монахі выходзяць з кляштароў, дзе ёсць стабільна менавіта шлюб, таксама закараненне в адным месцы, і выходзіць как прапаведаваць, сустракацца людзьмі, прапаведаваць Хрыста, і заданне вельмі цяжкае, менавіта ўвайсці ў гэтыя секты людзей, якія заблукалі, людзі, якія не ведаюць, менавіта людзі, якія памыляюцца. І гэты ордэн вельмі хуценька пачынаюць пашырацца, расшырацца, то есть на вачах. Там літаральна за некалькі гадоў появляется каля 70 нават кляштараў. Іншыя краіны таго часу на Европе, Дания появляется, Польша, Германия, Венгрия, Франция, Испания. То есть хуценька распаўсюджваюцца как францискане, так и доминиканцы. И можно себе уявлять, что святы Фома Тамаш Аквінскі нараджаецца ў такія менавіта часы, дзе браты, дамініканцы, францисканцы менавіта ажыўленыя поглядамі, харызмай святого Домініка Гузмана, ідуць прапаведаць, нягледзячы на што, Евангелія, ідуць прапаведаць Хрыста, і гэта ахоплівае амаль усіх. То есть энтузіазм ахоплівае амаль усіх, і все пачынаюць гэтым жыць. То есть Тамаш нарадзіўся ў гэтыя незвычайныя часы, бо каб расквітла яго геній, сапраўды он павінен быў нарадзіцца ў гэтыя часы. То есть адбываецца таксама, ведаем, што ў гэтыя часы будуюцца гатыцкія катедры, то есть то, што мы сёння таксама можем ехаць і захапляцца, як у тыя часы такія прыгожыя будынкі храмавыя, сакральныя будаваліся. Адбываюцца таксама навуковыя пошукі. Людзі навуковыя пачынаюць шукаць. Што ж самае цікавае, што ўпрамаджвае святы Тамаш Аквінскі, гэта не толькі он праводзіў, але гэта пачалося крыху раней, менавіта тое, што пачалі звяртацца да даробкаў старажытных філосафаў. То есть менавіта ў той час, да гэтага часу нельга было карыстацца, а ведаем, што даробкі гістарычных, менавіта старажытных грэцкіх філосафаў захаваліся дзенькі візантыйскім монахам. Былі яны перакладзены ў Іспаніі, частка гэта была на мусульманская, была перакладзена і трапілі ў Европу, былі нейкі час забаронены, але потом пачалі іх даследаваць. І Тамаш Аквінскі как раз таксама папаў у той час, калі даследаваліся утворы Арыстотеля, Платона, Платына, калі гэта даследавалася. І ведаем, што Тамаш, які шукаў праўды, он казаў, што суб'ектыўна, аб'ектыўная праўда, она ёсць у Бібліі. Біблію, в першую чаргу, трэба даследаваць, бо он рабіў каментары, абавязкова рабіў каментары да Бібліі. Гэта яго, ну, скажем так, не только было падрыхтоўка да пропаведзі, гэта была падрыхтоўка да дыспутаў, але казаў, калі вельмі захапляўся Арыстотелем і казаў, калі ў ёсць праўда, он кажа, што чалавек может хаця быў язычнікам, але у него шматлікае его выказванне — гэта праўдзівы выказванне. І ён выступаў таксама палеміку, але хацеў паказаць гэта праўдзіва, што праўду мы можам шукаць усюды. Праўду можна шукаць усюды, і людзі, якія нават не належаць да каталіцкай царквы, они таксама можа быць прадвеснікамі праўды. І гэта пошукі на самой справе адбываецца. То есть трэба сказаць, што гэта еще адметная чарта, рыса, якая ў той час адбывалася, гэта то, што появляются універсітэты. Я хочу вам пазначыць, што універсітэты — гэта чыста каталіцкая справа. То есть хрысціянская каталіцкая справа. Я хочу вам это пазначыць просто, что гэта появилось у свеце хрысціянскім. То есть они появились, першыя універсітэты это в Болонье, появились таксама ў Парыжы. Абавязкова павінна было быць чатыры факультэты, то есть гэта павінна быць медыцына, гэта павінна быць юрыспрудэнцыя, філасофія і галоўны факультэт, еще раз зазначаю, гэта было багасловие. То есть увогуле немагчыма, как был бы университет без багасловия. То есть богословием было вывучаць, богословие это было привилегией, привилегием было. То есть люди, якія ішлі вывучаць, это был привилегий, как бы, вывучаць богословие. То есть разуметь, як бы богословие лічылось тое, што нам адказвае на тое пытанне, ці, можна сказать, падсумоўвае тое, што іншыя навукі нам падсумаваць не могуць. То есть появляется зноў жа універсітэты. Што самае цікавае, гэта таксама появляются менавіта і вялікія постаці. Появляются постаці, як я уже сказал, про. Святога Дамініка Гузмана, таксама Францішка Бернардоні, паяўляецца таксама пазней яшчэ адзін францішканец, гэта святы Бонавентура, святы Тамаш Аквінскі. І можна шмат тут так пералічыць усіх знакамітых, вядомых людзей, але менавіта гэта той час, які даў росквіт, далейшы даў штуршок. Нягледзячы таксама на гэты росквіт, былі таксама і пэўныя праблемы, гэта праблемы, канфлікты паміж светскімі уладамі, таксама царкоўнымі уладамі. То есть я уже сказал таксама пра секты, якія появляются. Ну, кожны час, кожнае стагоддзе таксама пазначана некімі праблемамі, якія павінна гэта пакаленне пераадолець. Але гэта тое пакаленне, як мы паглядзім, оно у большасці пераадолела гэтыя праблемы, знайшла нейкі путь да шляхі выйсця і перапрацавала. То есть той, што стала гэты час стал крэатыўны, гэты час стал такі, я бы сказал, Божы, ласкавы, асвечаны Господом Богом. Але все-таки мы зараз вернемся за святога Тамаша Аквінскага. Я уже сказал, что святы Тамаш Аквінскі нарадзіўся ў той час, калі было незвычайны энтузіазм. Я параўноўваю гэта таксама энтузіазм Беларусі 90-е гады, калі менавіта прыйшла свабода рэлігійная, і людзі маглі хадзіць уже, не хаваючыся ў храм, вызнаваць Хрыста. І мы бачым, памятаем, які гэта быў час, калі сапраўды мы хацелі цалкам сабе аддаць дзеля Хрыста, дзеля таксама каталіцкай царквы, які гэта быў таксама час вельмі прыгожы, і святы Тамаш менавіта нарадзіўся. Геній нарадзіўся, але таксама я сказаў, што каб геній развіўся, павінна быць спрыяльная умова. Як хтось і сказаў, што павінна быць споўнены тры пункты. Менавіта талент, які павінен мець геній, таксама школа некая і таксама праца, працавітасць самого генія. То есть у святога Тамаша Аквінскага ўсё гэта было. Я об этом крыху раскажу пазней. Менавіта быў ён працавіты, быў талентавіты і таксама меў настаўніка. Каб было настаўніка, не было бы мэтра, які бы его навучыў, паказаў, думаць, шукаць, то, конечно, ці магчыма, ці он бы меў такі ўплыў, святы Тамаш Аквінскі, на далейшы лёс чалавецтва і каталіцкай царквы. Нарадзіўся святы Тамаш Аквінскі у 1224, некаторыя кажуць, 225 годзе, у цвердзі, менавіта называецца гэта цвердзя, называецца Рокасека, і з роду Аквіна, это агульная назва роду, то есть семья была шляхецкая. Кажуць, што ён меў карані нейкія нямецкія, бо тыя народы, якія з поўначы прывандравалі на поўдне, тады мы ведаем, што было перасяленне народаў, то кажуць, што менавіта Тамаш меў, менавіта карані былі з гэтых паўночных народаў. Вядома, што бацьку звалі Тэадор, бацьку звалі Ландульф, маці Тэадор, бацька быў другі раз жанаты. Было у Тамаша тры браты, чатыры сестры. Вось у сям'і было тры браты, чатыры сестры, то есть Тамаш, сем'я была шматдзетная. Біографы кажуць, што святы Тамаш вельмі баяўся перуноў. Гэта звязана з тым, што калісьці ў дзяцінстве, калі яны жылі ў замку, нейкі перун ударыў нейкую вежу, і вось менавіта адна з сестер, малодшых сестер, загінула. І святы Тамаш таксама дзесьці знаходзіўся далёка, і он так это моцна перажыў, што ў будучыні, калі дзесьці былі перуны, то он просто палохаўся, хаваўся, просто для яго это было такім вельмі сур'ёзным шокам. Маючы 5 гадоў, і бацькі, калі ён меў 5 гадоў, бацькі яго аддаюць у бенедыктынскі кляштар на гару Монте-Касіна. Памятаем, што гэта першы бенедыктынскі кляштар, гэта, можна сказаць, Монте-Касіна, святыні, пачынальнікі манаскага заходняга жыцця. Мы ведаем, што манаскае жыццё ўзнікла на ўсходзе, ў Візантыйскай імперыі, то есть першыя монахі былі на пустыні ў Сырыі і ў Егіпце, але менавіта першае наша заходняе, першы кляштар, менавіта манаскае жыццё паявілася на Монте-Касіне, бенедыктынскі кляштар. І менавіта, калі меў 5 гадоў, бацькі вырашаюць яго аддаць у гэты кляштар на, як называлось такое слово, облятус, то есть ахвяраванне. Адданы, значит, ахвяраванне. Облятус, есть таксама такое зграмаджэнне, менавіта ахвяраванне. Бацькі такім чынам мелі на ўвазе, калі так лагічна падумаць, і таксама кажуць гісторыкі, мелі на ўвазе две мэты. Першая мэта гэта было, конечно же, выхаванне Тамаша, бо Тыя выхаванкі, якія былі аддаваны, яны павінны былі прытрымоўвацца больш-менш нейкіх прынцыпаў бенедыктынскіх, манаскага жыцця, то есть павінны былі паяўляцца на малітвах, таксама прысутнічала фізічная праца, мы памятаем все дэвіз бенедыктынцаў «Ora et labora». І менавіта дзеці былі ўцягнуты, то есть они уже былі ўцягнуты ў гэты рытм, скажем, працоўна-малітоўны, але таксама адукацыйны. То есть была таксама адукацыя, ведаем, што менавіта большасцю бенедыктынскіх кляштарах зарадзіліся школы, і зноў што трэба ганарыцца трэба хрысціянам, і гэта абавязкова трэба падкрэсліць, то есть у кляштарах захаваліся ў большасці бібліятэкі, якія часам яшчэ пры прыходзе людзей з поўначы былі спалены, але менавіта ў кляштарах захаваліся. І няма чаго здзіўляцца, што там паявіліся школы, першыя школы. І бацькі, вядома, ведалі, што думаючы пра будучыню сына, то трэба было яго духоўна выхоўваць, але таксама інтэлектуальна. І другая мэта, кажуць гісторыкі, гэта было тое, што жаданне бацькоў, каб у будучыні, калі уже пасталее святы Тамаш Аквінскі, што ён прыме, скажем, ці его выберуць, вядома, што на абата гэтага кляштара. То есть вядома, што гэта таксама быў уплыў шляхецкіх родаў на падзеі таксама, якія былі ў кляштарах. І было у них такое жаданне. Некаторыя сёння мяркуюць бенедыктынцы, што святы Тамаш Аквінскі таксама быў бенедыктынцам, але вядома, што Тамаш быў абляцыю, это значыць ахвяраваны, але прафесіі ці шлюбаваў уже менавіта ў дамініканскім ордэне, то есть уже прысягаў Господу Богу на вернасць. Разам з аблятай, з ахвяраваннем дзяцей трэба было прынесці нейкі дар, кажуць, што бацька адрамантаваў два млына менавіта гэтаму кляштару, а таксама падараваў 20 унцый золата. Нельга сёння перакласці, што такое 20 унцый золата, але больш-менш параўноўваць, кажуць, што прафесар на нейкай вучэльні за год атрымаў 12 унцый золата, вось менавіта бацька падараваў 20 унцый золата. Маючы уже 15 гадоў, чамусь менавіта бацькі, Тамаш звяртаецца да бацькоў і кажа, што прапануе ім, каб працягваць дальнейшее навучанне. Спецыяльна быў такія студыі генералі, яшчэ не было універсітэта, але былі таксама вышэйшае навучанне у Неаполе. Менавіта он прапануе бацькам, каб там пачаць вучобу. Бацькі згаджаюцца, каб ён маючы 15 гадоў пакінуў кляштар і прыехаў у Неаполь і пачынаў навучацца. То есть праз 5 гадоў святы Тамаш Аквінскі навучаецца там і, дарэчы, у Неаполі ён і знаёміцца. У Неаполі он знаёміцца з сваім, он знаёміцца з дамініканцам, то есть дамініканцы, якія раней туда прыбываюць, он менавіта з імі знаёміцца, конечно же, захапляецца духам дамініканскім. Бернард Гі, брат Гві, менавіта вядомы інквізітар дамініканскі, так піша пра святога Тамаша ў той час, то есть пра юнака. Кажа, што быў ён спакойным хлопцам, выглядаў досыць зрэлым, мала казаў, увогуле адметная рыса святога Тамаша, што он мала ўвогуле казаў. Кажа, што он больш штосьці разважаў, то есть гэта ўжо было заўважальна ў яго дзяцінстве, маладыя гады. Гэта тое, што быў маўклівы і сур'ёзны, цалкам пагружаны ў малітву. То есть это уже заўважалася ў юнацкія гады святога Тамаша. У 1243 годзе памірае бацька святога Тамашу, і ў 1244 годзе Тамаш пасля сканчэння менавіта прымае рашэнне уступіць у дамініканскі ордэн. Па звычаю дамініканскага ордэну, той, хто мае намер уступіць, он адразу же апранаецца ў дамініканскі хабіт. Гэта традыцыя таксама засталася дагэтуль. То есть он апранае хабіт і уже стае высланы менавіта ў Парыж. Бачыць, што гэта здольны чалавек, высылаецца яго ў Парыж, але адбываецца некая гісторыя, такая розная гісторыя таксама прасла пэўнымі легендамі. Кажа, што у пэўны час сям'я, род не згадзіўся, каб ён стаў дамініканцам. То есть для них такая новая форма вандравання, менавіта убоства, адарванасць ад зямлі, была незразумела. Тым больш, што памёр бацька, трэба было камусьці апекавацца гэтымі землямі, то есть маёмасцю таксама сям'і, і сям'я з гэтым не згаджаецца. То есть кажуць, што гэта гістарычны факт, што па калі Тамаш вандраваў з братамі, менавіта яго вырывае яго сям'я, яго браты вырываюць, прывозяць яго ў замак. Ну і тут ужо розныя ёсць. Ёсць адна такая легенда, невядома, ці яна да канца праўдзіва, але менавіта каб Тамаша нейкім чынам адвернуць ад гэтай ідэі, дамініканскай ідэі манаскага жыцця, яго у пэўны момант браты знаходзяць жанчыну, праснаву, нават кажуць, маці, знаходзяць жанчыну лёгкага паводзінаў, да яго дасылаюць, а менавіта кажуць, што Тамаш яго выганяе Тамаш, менавіта галаўнёй палаючы выганяе, і гаворачы, моліцца да Господа Бога, каб ён яго ратаваў, каб даў яму магчымасць выканаць місію, пакліканне яго. І кажуць, што сведкі, што да канца свайго жыцця Тамаш увогуле не меў ніякіх такіх спакусаў супраць цела, скажем, то есть не меў спакусы, вось такі быў, як кажуць, што таму далі так называлі доктарам анельскім, адухоўленым быў, менавіта таго часу быў вельмі адухоўленым. І в конце концов, калі родныя яго бачаць, менавіта бачаць, што з ім размаўляюць, яго намаўляюць, але бачаць, што яго такая сталасць у рашэнні, все-таки на гэта згаджаецца, і святы Тамаш накіроўваецца, все-таки накіроўваецца ў Парыж. Там ён сустракае, пачынае вучыцца, і менавіта там сустракае свайго мэтра, настаўніка. Таксама незвычайную постаць. Я ўжо зараз разумею, што павінен быць хтосьці, як мы бачым у Евангелі, перад Христом уваходзіць Ян Хрысціцель, прывяшчае. А мы бачым, што ў філасофскіх школах звычайна было, каб менавіта часам вучні перавышалі пазней сваіх настаўнікаў, але павінен быў быць настаўнік і навучыць філасофію жыцця, менавіта штосьці важнае перадаць. І там святы Тамаш Аквінскі сустракае такога вялікага чалавека, таксама дамініканца, святого Альберта Великага. Чалавек на той час вельмі незвычайнага, які цікавіўся і багаслоўнай філасофіяй, хіміяй, цікавіўся, то есть алхіміяй, у той час гэта называлася, то есть чаму только не цікавіўся. І, конечно, гэта такі чалавек, напэўна, заімпанаваў святого Тамаша Аквінскага, і святы Альберт Вялікі ўбачыў у ім здольнага чалавека і, конечно же, узяўся за яго выхаванне. Трэба сказаць, што настаўнікі ці мэтры, яны не толькі павінны былі перадаваць, некае, ну, скажем, развіваць інтэлектуальнае жыццё свайго вучня, уплываць на інтэлектуальнае жыццё свайго вучня, але таксама павінны былі ўплываць на маральнае жыццё. Они былі таксама за гэта адказныя, то есть былі выхаваўцамі, таксама былі педагогамі, то есть гэта таксама ўваходзіла ў іх абавязкі. І вядома, што святы Тамаш Аквінскі знаходзіцца пад яго ўплывам, то есть пазней святого Альберта Великага накіроўваюць, каб ён заснаваў дамініканскі, называецца, студыя генералі, это значит навучальную установу, дамініканскую навучальную установу менавіта ў Кёльні, разам з ім накіроўваецца таксама Тамаш Аквінскі, і зноў жа дапамагае яму ў навуковай працы, то есть займаецца сентэнцыямі, не буду зараз углубляцца ўжо гэтай справы Пётра Ламбарда. Але менавіта пазней таксама вяртаецца ў Парыж і зноў жа выкладае дыспуты, хаця расквітае ўжо, можна сказаць, его постаць, бачыць у ім вельмі нездольнага чалавека, і ў той час святы Тамаш Аквінскі атрымоўвае самую вышэйшую навуковую ступень, менавіта мэтра святой тэалогіі. То есть мы бачым, што асягае гэта вельмі маладым узросце. Вось гэта тое, што цікава адбывалася, я ўжо сказаў той час, што на што звярнуўся таксама святой Тамаш Аквінскі, што менавіта наша вера павінна таксама, наша вера павінна прысутнічаць таксама наш розум. І менавіта у той час адбываліся менавіта лекцыі, студэнцкія лекцыі, як дыспуты. То есть прывозіўся нейкі аргумент, потым прывозіўся контраргумент, а потым об этом разважалі. То есть настаўнік менавіта разважаў разам з вучнямі. Трэба нотабэна сказаць такую цікавую справу, што ў той час у людзей была вельмі цудоўная памяць. Вельмі цудоўная памяць, вядома, што не было столькі ўплываў інфармацыйнай, менавіта смартфону, тэлебачання, рэкламаў, скажем так, не было так засмечана галава, і той час людзі сапраўды мелі вельмі добрую памяць. Ну, вы, напэўна, ведаеце, што монахі ў кляштары праз быццё год у кляштары, назывались новички, менавіта праз год, калі складалі першыя шлюбы, павінны былі ведаць на памяць 150 псалмов. Таксама в універсітэце пра Тамаша Кліцкага кажуць, што ён меў незвычайную памяць. То есть менавіта вандраваў праз Італію, тагачасную Італію, зашоў у нейкі кляштар, уже быў тады вядомай постацю і заўсёды карыстаўся бібліятэкай, зашоў у нейкую бібліятэку, убачыў непатрэбную кнігу, звярнуўся да абата, каб яму нейкім чынам пазычылі гэтую кнігу, абат не згадзіўся, ну і Тамашу нічога не было, трэба было зрабіць штосьці адметнае, гэта значыць эту кнігу вывучыць на памяць. За ноч ён вывучыў на памяць і павандраваў далей. Другія кажуць, таксама цікавая гісторыя ў той час, што, напрыклад, мэтр філасофіі ці тэалогіі, менавіта быў дыскут з вучнямі, менавіта размовай, і так адбывалася, што вучні звычайна задавалі пытанні. То есть задавалі пытанне, а потым мэтр адказваў на гэтае пытанне. Ну і такая цікавая справа, што калісьці аднаму мэтру задалі 518 пытанняў. І ён 518 пытанняў іх памятаў, па чарзе іх адказаў. Можна звярнуць увагу, якая была цудоўная памяць у людзей. То есть Тамаш попадае ў той час, то есть его працавітасць, его адданасць была вельмі незвычайная. Пасля Парыжа ён накіроўваецца у Неаполь, таксама там працуе. І кажа, што вось менавіта гэты 9 гадоў, Тамаш тады меў амаль каля 40 гадоў, засталось ему 9 гадоў да адыходу да Господа. Менавіта ў той час кажа, што он найбольш быў плённы. Увогуле, ведаеце, калі паглядзець на даробак святого Тамаша, то сучасны чалавек, увогуле, ты здзіўляешся, ты не здзіўляешся просто, як гэты чалавек адзін, можно сказать, такое понятие сегодня глыба, интеллектуальная глыба. Вот іншага акрэслення сегодня не можна сказаць. То есть это была интеллектуальная глыба. То, что он зрабіў, ведаеце, дагэтуль сёння перакласці не ў стане. Дагэтуль сёння. То есть ёсць інстытут Леаніна во Францыі, дамініканцы гэтым займаюцца, займаліся, то есть спецыяльна гэтым не ў стане перакласці, тым больш, што каліграфічна Тамаш вельмі дрэнна пісаў, то есть толькі нешматлікія людзі можуць у стане яго расчытваць, скажем, его лаціну, тым больш гэта лаціна сярэднявечная. Але менавіта Тамаш гэта глыба, глыба ў тым плане, што он пісаў каля 40 розных тамоў. Хто крыху цікавіцца, можа зайсці паглядзець. Адны з такіх его вядомых гэта сума, тэалагічная сума, гэта сума, это збор усю тэалагічнай навукі, сума, першая яго кніга «Сума контра генціліс», это сума тэалагічная для народу, для язычнікаў менавіта пісаў. Супраць памылкаў грэкаў, яго каментары Арыстотеля, каментары да Бібліі святого евангеліста Яна. І вы знойдзеце гэта вельмі шмат. То есть то, што зрабіў Тамаш, просто ў галаве не укладваецца, але няма чаго здзіўляцца, бо калі паглядзець на яго рытм жыцця, то сапраўды гэта было рытм жыцця вельмі такі напружаны. То есть Тамаш раніцай падымаўся, гэта было вельмі рана, ён ішоў маліцца, была імша, потым пачыналіся яго выклады, пасля выкладаў нейкі абед, потым ён працаваў, інтэлектуальна працаваў, вельмі шмат пісаў, увесь час разважаў, кажа, што ўжо ў гэтых апошніх его 10 гадоў былі ўжо некалькі секретароў. То есть калісьці был адзін секретар, які запісваў, было некалькі секретароў, што трэба было его за ім паспяваць, трэба было за ім паспяваць записывать. То есть, ну, вядома, што калі паглядзіш на его даробак, ну, умещается, вот этот один человек не павінен был записывать. То есть, вось мы такая была вельмі напружаная праца. І я думаю, што варта таксама звярнуць увагу крыху на асобу святого Тамаша. Можа, яшчэ, можа, варта дадаць пра яго апошнія годы жыцця, калі Тамаш, вядома ж, вельмі шмат маліўся, працаваў, але в адпаведны момант кажа, што адбылося некае такое яго пералом, скажем, у жыцці. Менавіта гэта адбылося 6 снежня 1273 года. То есть на гэты час, прысутнічаючы на імшы, он, кажа, перажыў некую містычную падзею. После гэтага, калі он перажыў, он рэзка перастаў пісаць. Рэзка перастаў пісаць, рэзка перастаў таксама выкладаць. Браты его дапытваліся, асабліва брат Рэгінальд, яго сябра его дапытваўся, кажа: «Тамаш, што здарылася з табой, што такое адбылося з табой?» Нікому не хацеў прызнавацца, але пазней, калі все-таки он вызнаў эту таямніцу брату Рэгінальду і сказал, што убачыў тое, што ён напісаў, гэта з'яўляецца, ён, цытую, сказаў, саломы параўнанню. З Божай рэчаіснасцю, то есть будучи в Валадарстве Небесным. То есть он перажыў такі шок, сказал, что, я бы сказал, то, что написал, это все не то параўнанне з Божым валадарствам. Хаця, ізноў жа, адзін брат, які сведчыў на працэсе кананізацыйным, казаў, ён менавіта падглядаў малітвы святога Тамаша, ён у той часе стараўся падглядаць малітвы святога Тамашу, і в адпаведны момант, калі Тамаша маліўся, то ён левітаваў. А ведаеце, што такое левітаванне? Гэта такая крыху такі тэхнічны, такі багаслоўскі тэрмін, калі ён узносіцца на зямлю, такія рэчы бываюць. Дзякуй Богу, это в сярэднявеччы это вельмі часта бывала. І в адпаведны час адзін брат заўважыў, што Хрыстос на крыжы звярнуўся да святога Тамашы і спытаўся. Менавіта: «Тамаш, добра ты напісаў пра мяне, якую награду хацеў бы ты атрымаць?» І Тамаш яму адказаў, што «Я хацеў бы атрымаць цябе, о Господи». І пасля таго, калі у Тамаша менавіта произошел гэты шок, менавіта Тамаш ізноў жа прызнаўся брату Регінальду, што яго, калі Бог яму ўжо забраў час, скажем, забраў сіл для пісання і выкладання, каб ён хуценька забраў ужо з гэтай зямлі, бо кажа, што «я ўжо хачу быць там у валадарстве, з ім хачу быць». Вядома таксама, што пазней Тамаш быў запрошаны ўжо ў такім стане, скажем, калі не хацеў он займацца пісарскай дзейнасцю, выкладніцкай дзейнасцю, быў запрошаны на сабор у Ліёне, кажуць, што гэты сабор быў экуменічны, менавіта Тамаш напісаў такую расправу, такую твор, менавіта супраць памылкаў грэкаў, менавіта візантыйскай царквы, і менавіта як спецыяліст быў запрошаны на гэты сабор, але па дарозе, вандруючы, ударыўся, кажуць, зноў жа сведкі, ударыўся у некую галіну, пашкодзіў сабе галаву, моцна захварэў, перанеслі яго да яго племенніцы в адзін бліжэйшы замак. Тамаш уже адчуваў свой блізкі адыход і менавіта папрасіў, каб яго занеслі ў цыстэрыянскі кляштар. Сказаў, што «я належу да Господа і я павінен быць у доме майго Господа». Занеслі яго занеслі Тамаша яго ў кляштар цыстэрыянскі, дзе праз 2 тыдні да яго прыязджала вельмі шмат манахаў, законнікаў, прыязджалі таксама епіскапы, кардыналы, менавіта гэта была славутая постаць, менавіта 7 сакавіка 1274 года Тамаш адышоў да Господа Бога. Што еще трэба сказаць, можа, што крыху прыгадаць яго, можа, такую постаць, такую крыху яго рысы яго характару. Вядома таксама, што Тамаш, калі ўступаў у ордэн, ён жадаў, у першую чаргу жадаў шукання праўды. Бо вядома, што Тамаша пазней, калі ён быў вядомай постаццю, у него былі пэўныя спакусы. Вядома, што была спакуса стаць абатам. Пазней таксама гэта была спакуса Монта-Касіна. Яму прапанавалі архіепіскапства, яму прапанавалі таксама стаць кардыналам. Тамаш ад гэтага адмаўляецца. Кажа, што «я быў братам, я братам хачу адысці, і я прыйшоў, каб служыць праўдзе, то есть Христу». То есть пошук праўды, гэта было его пакліканне, гэта была его місія, і гэта ён знайшоў у дамініканскім ордэне, і гэтаму жаданню, гэтаму натхненню, свайму шлюбу застаўся верным до конца. І, конечно, што его захапляла таксама ў дамініканскім ордэне, гэта его захапіла ідэал убоства. Сапраўды гэта праяўлялася ў яго жыцці, кажа, што папера тогда вельмі дарагая, ці, можна сказаць, не папера, а пергамент, лепш сказаць, што нават не пергамент, а кодэксы, гэта былі зроблены на шкурах, жывых шкурах, гэта было всё вельмі дорага, і Тамаш дзесьці всё это записывал, менавіта записывал дзесьці эканомію, ну, дзе только магчыма, дзесьці з краю, каб толькі менавіта не плаціць нейкія грошы. То есть это быў вельмі такі гаспадарлівы, эканомны чалавек. І зноў жа кажуць аб Тамашу, што гэта быў чалавек чысты, гэта быў чалавек пакорлівы, гэта чалавек быў любячы супакой, адданы сузіранню, менавіта яго гэта была такая думка, што контемпляре страдare, то есть менавіта той, што мы сузіраем, гэтае плёну сузірання перадаем далей, то есть сябе не затрымоўваем. Умеркаваным, і зноў жа, кажу, сведкі, быў аматарам убоства, то есть гадамі гэта яшчэ больш яго развівалася, то есть менавіта уже пад канец жыцця патрабаваў все менш і менш, увогуле амаль што нічога не патрабаваў. То есть так это было, ну, бачна, што гэты свет матэрыяльны, бачна, яго не прыцягвае, цалкам ён пагружаны менавіта ў свет боскі. Пасля смерці святога Тамаша Аквінскага адбылася розныя адбыліся барацьба, то есть Тамаша Аквінскага, яго тэзы нейкім чынам адышоў у забыццё, нейкім чынам ён быў не толькі забыты, але быў еще абалганы, асуджаны, але, як сказала Ян Павел II, што праўда змагаецца з сілай самой праўды, зорка Тамаша, можно сказать, Божая зорка, навернулась, праўда Тамаша, яго аўтарытэт зноў вернулся, і 18 ліпеня 1323 года адбылася беатыфікацыя Тамаша, а 1567 годзе яго кананізацыя, прызнанне ў той час доктарам з каталіцкай царквы, то есть той, хто навучае і ад якога трэба навучацца. Я сказал, что под конец 19 стагоддзя Леон XIII, папа рымскі, захоціў, каб духавенства, у першую чаргу духавенства, карысталася працаю, здабыткамі святога Тамаша Аквінскага, каб не забывалі пра нашага славутага, не только дамініканца, але славутага тэолага, славутага філосафа, геніяльнага чалавека.